Гэты храм гісторыкі даўно акрэслілі краевугольным каменем беларускага барока. Касцёл Божага цела ў Нясвіжы стаў першым стылю барока не толькі ў Беларусі, але і ва ўсёй усходняй Еўропе. Пабудаваны ў канцы 16 стагоддзя па замове радзівілаў італьянскім дойлідам Джавані Марыя Бернардоні па прыкладзе галоўнага храма ордэна езуітаў у Рыме. Што цікава, святыня захавалася амаль у першародным выглядзе, хаця лёс яе не зайздросны. У 44-м у купал трапілі 2 бомбы, а пазней, ужо ў мірны час, касцёл ледь не трапіў пад знішчэнне, што раз святыню выратоўвалі. У 62-м годзе, напрыклад, прадпрымалася такая магчымасць, каб касцёл замяніць у музей. І мы б гэтай велічы і прыгажосці, зразумела б, зараз не бачылі. У 1980 годзе была зроблена рэстаўрацыя. Каштавала яна 60 000 рублей. Тады заплацілі рэстаўратарам за працу. Зразумела, гэта кошты былі вялікія. Это калі аблічыць, каля 90 000 даляраў. Чыслава Суднік, як і сотні парафіян касцёла, хварэе за лёс святыні. Тое, што нарэшце храм узяліся адрадзіць, безумоўна радуе. Вось толькі ёсць адно але. І гэта не толькі шчыліны. Косцел наш вельмі старажытны. І тут маліліся нашы дзяды і прадзяды, і цэлы род радзівілаў маліўся. І, канешне, вельмі дрэнна у нас у касцеле холадна. А яшчэ гэта адчуваецца цяпер, калі ўжо патрэбна такая рэстаўрацыя. Таму што у версе многа ўжо зношанага, окны такія ўжо не вельмі добрыя, і ходзіць нават сквозняк, сапраўды вельмі холадна. Але гэта яшчэ не ўсё, гэта не страшна. Самае важнае, што нам страшна за тое, што можа змарнавацца многае ў гэтым касцёле. Каб не змарнавалася, дзеля гэтага і працуе каманда прафесіяналаў. Брыгада плотнікаў рыхтуе замену купалу, ідуць работы па ўмацаванні зводаў. Работа, конечно, ответственная. Работали мы на Мирском замке, реставрировали Несвежский замок. Еще объектов много по Беларуси. Наверное, заметили, что умеем работать и делать. До конца года плануецца аднавіць верхнюю частку купала. Гэта 1/10 ўсяго даху. Парафіяне спадзяюцца, што падчас рэстаўрацыі ў касцёл вернуцца і многія дэкаратыўныя элементы. Вось толькі адно пажаданне – не спяшацца. У такой ювелірнай справе адраджэння кожны сантыметр варты тонкай работы. Вікторыя Свірская, Максім Сацукевіч, Міншчына.